сям'я Богом моцная. Хвала Христу. Хвала навеки. Вітаем вас, радыёслухачы. Вітаем у перадачы «Сям'я Богамоцная». Сёння хочам прадставіць вам сям'ю Каралевіч, спадара Алексея Алексеевича і спадарыню Станіславу Сергеевну. Хвала Христу. Хвала навеки. Калі ласка, раскажыце вашу гісторыю знаёмства. Трэба пачаць з таго, што мы былі некалі зусім маладымі, і маё маладое жыццё пачалося з такой... Вельмі рана памерла мама, і мне было нейкіх там 17-18. Прыехаў дзядзя тады да нас на такую доўгую пабыўку, і парадзіліся з татам, кажуць: ну што нам тут у гэтай вёсцы будзе рабіць? Трэба яе некуды ў людзі адпраўляць. За каго тут замуж выходзіць? Што і тут рабіць? Ну, на гэтым і парашылі. Назаўтра ён сустрэўся са сваім сябрам, пагаварылі, напісаў сябар пісьмо, аказалася да таты Алексея, і адправілі яны мяне ў Мінск. Ну, канешне, было страшна, ну, што там казаць. Але нічого, хутка прыехала ў Мінск, знайшла гэты па адресу, знайшла неяк. Я нават не разумею цяпер, як я знайшла, але удалося. Прыйшла у кватэру, пазваніла, адкрыў мне дзверы малады хлопец. Я видела нешта такое чорнае, чорныя валасы, чорныя акуляры. Гэта было ў сакавіку, было такі змрочны, даволі змрочны дзень быў, сонца не было тады. Я да палавіны даглядзела, але там усё было чорнае, і далей я ўжо не глядзела. Я падумала сабе: а чаму такі валасаты, чаму такі чорны? Ну, гэта было наша знаёмства. Ну, першая такая сустрэча. А потым, ну, направду, мяне уладкавалі на працу, прайшло і час ляцеў хутка, і месяц, і другі, і мама Алексея мне кватэру там у знаёмых, ну, канешне, яны памаглі з гэтым. Ну, і глядзела я з акна, як яны там ідуць, гуляюць, у адным доме, троху павышэй пару паверхаў. Ну, хай бы мяне пазвалі, думаю, сяжу я тут адна, як... Ну, але потым уладкаваліся ў інтэрнат пры працы. Усё неяк налажвалася, паступіла на вучобу. Але працавалі... Трэба яшчэ дадаць, што працавалі разам. Тата уладкаваў яе ў той самы цэх, дзе я працаваў. Таму перыядычна часта бачыліся на працы. Ну, і прыходзіў, размаўлялі, таму так. Ну, аднаго разу проста ішлі з працы дадому, я троху раней, гляжу, даганяю. Ну, даганяў, і мы тады першы раз хадзілі ў кіно. Сышчык. І мы памятаем дакладна. І гэта было ў Доме культуры трактаразаводцаў. Гэта кіно, гэта мы глядалі там. Ну, а потым паціху вяселле было ў сяброўкі, сястры маі сяброўкі, то былі на гэтым вяселле разам гулялі. Ну, так час ляцеў хутка, вучыліся не разам, але на вячэрнім абодва вучыліся. Часу спатканняў асоба не было, але па серадах сустракаліся, бо быў выхадны дзень вечарам. Ну, а так, часта ездзіла да свайго таты тады ў вёску. Шмат было працы, канешне, памагаць трэба было. Ну, а так, а потым у войска. Праз год атрымалася так, што я не пайшоў у свой час, не ў 18 год пайшоў, а ў 20 год пайшоў да войска, і на 2 гады мяне адправілі служыць у Хабаровску. Ну, так там было. І 2 гады пісалі пісьмы адзін аднаму. Па сённяшні дзень яшчэ ёсць захаваныя, дзесьці ляжаць, можна перачытаць. Мы толькі што не маю за першыя паўгады, бо учэбка там дазволу не было, дзе бумагі ўсе павінны быць выкінуты, спалены. Ну і напрыканцы службы маю такое рашэнне, што калі прыеду, дачакаецца, то, напэўна, па осені будзе вяселле. Але калі направду, то дамова паміж намі была такая, што што б там не здарылася,
як бы там ні выйшла, жыццё найдаражэйшае, што маем. Павінен вярнуцца, павінен жыць, павінен, бо мама ёсць, ну і так далей. Такая дамова паміж намі была. Гэта таксама Божы провід, таму што і далёка, і не бачыліся, і адвыклі адзін аднаго. Ну так, і вярнуўся. Цудоўна. Вярнуўся 20 мая, а праз 5 гадоў нарадзілася другая дачка 20 мая. Тут такія знакамітыя такія даты. Не праз 5, праз 3. 20 мая 83 года я вярнуўся, а 20 мая 86 дачка нарадзілася. Бачыце, даты добрыя. Дакладна ведаеце. Ведаем. Ну, гэта моя... Ну, Навучанская, я даты. Ну, Скажыце, калі ласка, як вось менавіта да вашай сям'і, у вашу сям'ю прыйшоў Бог, як Бог узмацняе вас, як перажылі гэта навяртанне з Богом? давай трошки. Ну, скажу так, что у 86 годзе нарадзілася другая дачка, і калі мы былі летом у вёсцы, тесть сказаў, што трэба хрысціць дзяцей, бо это. Я кажу, ну, в чым справа? Едем у касцёл, а хрысцім еще. Тесть адказвае, што байструкоў не хрысцім, трэба браць шлюб. Вось. Мы распісаліся ў 83 годзе, а шлюб узялі... Тебе так сказала, як Байструкоў, а я? Было такое. І так адбылося, што тесть паехаў, дамовіўся ў бароны са святаром, што мы прыедзем, што ў нас будзе адначасова шлюб, першая споведь моя і хрост дзяцей. А не ведаў ні малітв, нічога. Тесть напісаў мне беларускімі літарамі на польскай мове малітвы. Вежен Бога Ойца, Ойча наш і Здравоць Марія. Усё вывучыў. Ну і падчас 86 годзе паехалі ў бароны. Першая споведь, взяли шлюб і ахрысцілі дзяцей. І на гэтым такое набліжэнне да Бога закончылася, будем так казаць. Пасха была, штосьці, касцёлу яшчэ на той час так адчыненых шмат не было, але памятаю, што былі на вяселлі ў жупранах таксама, хтосьці шлюб браў, захацелася мець крыж. І набыў там крыж і ў хаце стаяў заўсёды. А яшчэ можна сказаць, што калісьці мне атэіст падараваў медалік Маці Божай беззаганнай, зачатай. І вось і я з 79-го года з ім не расстаюся, но з гэтым медалікам на сённяшні дзень у мяне серебряна, а той алюмінію, які ён мне падарыў, у хаце дзесьці яшчэ ляжыць, сохраніўся, бывает. Ось. І навяртанне адбылося наша, уже стала навяртанне да Бога, адбылося уже, будем так сказаць, праз выпрабаванне, вялікае выпрабаванне для нашай сям'і. Ну, трэба ведаць, што разумець той факт, што я вырасла ў каталіцкай сям'і і пра Бога ўсё як бы ведала. Я цяпер памятаю час, калі мама расказвала Ветхі Завет сваімі словамі. То есть это такія асноўныя чытанні на Пасху, скажем, 7, якія ёсць, гэта былі яны. Сказаць, што я нечага не ведала пра Езуса Хрыста, толькі так як бы мне было цяжка паказаць, што я час ад часу малюся, што мне было, што ён падумае пра мяне, мне як бы сорамна было ці што. Хавалася, каб мне там паціху памаліцца сабе. Вот. Такога не было адкрытага. Але калі цяпер глядзім на фатаграфіі нашага памяшкання, дзе мы жылі, то гэта была напраўду каталіцкая сям'я. Там і крыжык стаіць, і абразікі стаяць, усё як трэба, і як бы сказаць, што мы не былі неверуючымі, якімі я гэтага не магу. Але ёсць той факт, што мы соблюдаем усе традыцыі, захоўваем традыцыі сваіх сем'яў, з якой выйшлі, але вера гэта троху болей, яно большае. І наше навяртанне адбылося праз боль, бо мы страцілі мы старэйшую сваю дачушку. І ёй было толькі 14 з паловай. Гэта боль моя, гэта неправда, што боль праходзіць, што там нешта час мяняе. Нічога час не мяняе. Боль, якая ёсць, такая і ёсць. І чым старэйшым становішся, тым болей гэтага болю адчуваеш. Але гэта было сапраўды такая жыццядайная смерць, таму што яна дала нам жыццё ўсім.
Алексей по своей натуре человек простый, такі упарты, і сказаў, што ад сёння мы будзем увесь час у касцёле. Кожную нядзелю мы будзем у касцёле. І гэта як было гэта цяжка, направду. І мы ўвесь час пападалі на імшу на польскай мове, нічога там аж так не разумелі. І правда было цяжка з гэтым, як бы імшу ў другіх не было. Ну, было ж усё. Але, ну, так атрымалася, што прыязджалі на 11:30, заўсёды імша па-польску, ну, атрымоўваліся. І прынята было мною такое рашэнне, што сям'я абходзіць штонядзелю ў касцёл. Без ніякіх адказаў не прымалася нічога. Валявое рашэнне і ўсё. Было цяжка выйсці, каб не пасварыцца іншага разу. І гэтая сумачка расцёгваецца. І што і зрабіць, каб яна... Іду назад з касцёла, ні разу не расцягнулася эта сумачка, ні разу не раскрылася. Ён падпаху гэтую мою сумачку за руку і вперед. І правда, гэта было добра. Ну, а далейшае навяртанне адбылося такім чынам, што дачка было 12 год, меншай дачцы, і яна таксама заўсёды з намі на імшу. І ў лаўках сядзела, і адна бабуля аднойчы сказала: «Што ты не ідзеш з намі да камуніі?» І запал гэтай жанчыны падштурхнуў яе. Дай я себе тут пераб'ю. Яна так абапёрлася, каб устаць, ідзём да святой камуніі, і абапёрлася на яе, каб падняцца, каб памагла падняцца. І дачка гаворыць: «Я гляжу ей у вочы, ей 80, яна старая, яна нямоглая, а ў яе вочы гараць, а мне нейкіх 12-13, я жыць не хачу. Што вам там даюць, што вы так ідзіце?» І направду, ну, дачка такая самая упёртая, як і тата. І яна пашлі ў закрыстую, сталі пытацца, як да камуніі, як это. Нам кажуць, ну, вот уже навучальны год пачаўся, трэба чакаць. Яна кажа: «Я чакаць не буду». Ну, тады прыходзь, ёсць 8 заняткаў для дарослых, паслухаеш. І мы па чарзе з жонкай вадзілі дачку на гэтыя заняткі. Потом яна пачула хор, загарэлася пець у хоры, і вось. Так усе ведаюць цудоўны катэдральны хор. Так. І так адбылося, што мы прайшлі 8 заняткаў, яна сказала: «Всё, іду здаваць экзамен». І ў той час быў ксёндз Александр Тарасевіч. Яна прыйшла, яму здала экзамен і кажа: «Заўтра іду да споведзі». Ён кажа: «Пачакай». Это быў дзесьці кастрычнік, а ў мае было... Зараз будзе першая камунія. Ну, мама ж табе вяночка не зробіць у галаву. Ну, нічога. Так, урачыстая такая сукенка белая, вся эта атрибутика. Не успееш па часу, не успееш. Мне все равно, я хочу ўжо. Але неяк ён яе ўгаварыў і ўсё, і ламаў. Вось такім чынам адбылося наша навяртанне. Пан Бог такім чынам адчыніў нашае сэрцы для сябе і прывёў нас у касцёл. Умацоўваў увесь час. Нас, пан Бог, нашу сям'ю умацоўваў на кожным кроку. Бо без гэтай эмоцыі мы не маглі выжыць аніяк. Я ведала добра з дзяцінства пра тое, што каб памаліцца за сябе, за сваіх, трэба прыступаць да споведзі, трэба прыступаць да святой камуніі. Без гэтага малітва не будзе такой, як павінна быць. Колькі б мы чаго не прасілі, трэба рабіць высілкі з сябе. І так яно было, так стараліся, увесь час стараліся, каб быць у споведзі кожнага месяца, каб не прапускаць ні свята, ні нядзельнай імшы. Ну, і... Яшчэ хочу трошкі дадаць, як бачна было, як пан Бог апекуецца намі. Калі было прынята маё валявое рашэнне быць у касцёле, праз некаторы час мы былі ў катедры, дачку прывялі на заняткі, і там была аб'ява, што хто можа ўзяць клерыкаў на начлег, придите в Захристу, согласить. Ну, дайте адресы, чтобы это приехали. И мы пришли, нам дали 3, по-моему, клериков. И был клерик, они с Гродненской семинарии, и один клерик амаль что всю ночь с сужонкой поразмовлял, поговорили. Мы ж на той час не имели ни книг, не ведал про пана Бога, все. Праз некоторый час с Гродненской семинарии нам пришла бандероль с литературы, с якой мы знакомились с Богом, со всем. Мы поглядели, что мы читаем.
І так от адбылося. Так, ведаю яшчэ, што прыналежыце да такой супольнасці рух святло-жыццё, хатні касцёл. Раскажыце, у чым сэнс гэтага руху і як адбіваецца вось у вашай канкрэтна жыцці удзел у этой супольнасці? Ну, рух святло-жыццё быў заснаваны ў Польшы, быў заснаваны ксяндзом Францішкам Бляхніцкім, які на сённяшні дзень ідзе працэс беатыфікацыі яго. Ну, ён быў, на пачатку ён рабіў аазы для моладзі, збіраў моладзь. У тыя часы гэта былі 60-е гады. Ён збіраў моладзь і вакол сябе міністрантаў і працуючую моладзь. І такія праводзіў малітоўныя сустрэчы і ўсё астатняе. На базе гэтага руху ён запрасіў аднойчы месце з міністрантамі на летнік бацькоў. І бацькі прыехалі, пабачылі, што гэта вельмі цікава і сталі пытаць свайго, ці можна штосьці зрабіць для нас. І так у 1973 годзе была заснавана супольнасць хатні касцёл. Хатні касцёл, суть супольнасці. Па-першае, рух святло-жыццё – гэта евангелізацыйны рух, які базуецца на вырашэннях Другого Ватыканскага сабора. Ён дапамагаў моладзі уключыцца ў жыццё на падставе дакументаў Другого Ватыканскага сабора і далей развіваць сваю веру. Сем'і таксама павінны былі ўмацоўвацца, бо ксёндз Бляхніцкі бачыў, што ідзе пагроза распаду сям'і і ўсё астатняе. І каб сям'я была сапраўднай, моцнай ячэйкай, якую ён хацеў сфармаваць, ён зрабіў фармацыйныя дакументы на супольнасць хатні касцёл. Мы попали туды, можна сказаць слова выпадкова, таму што надыходзіла лета, трэба было некуды дзець дачку, хоць бы з горада выпусціць. І пайшлі, запыталі у захрысты, дзе б можна было. Ну, ўжо дзіцячыя групы былі сфарміраваны, і тады яшчэ Александр Барыла кажа, паедзьце туды і туды, але трэба сям'ёй. Муж кажа, я буду працаваць, і няхай... Не, трэба ехаць усім разам. Ну, усім, значыць, усім разам. Ну, мы сабраліся і паехалі. Направду, калі сказаць, што было там лёгка, я не магу. Мне было цяжка, хіба... Ну, направду цяжка было. Много было слёз, много было таких... Всякое такое... Переживанняў таких, всяких Я, ну, як бы з мяне здымалі эту стружку, вот, як бы з мяне ўсё спаўзала гэта ўсё. Ну, не было без болі. Але самае цікавае з таго, што гэта адбылося, па-перше, нам сказалі, што нас забяруць аўтобусам, аўтобус будзе ехаць з Магілёва праз Мінск, завязе на рэкалекцыі. Да. Гэта была вёска Шэмітава, там касцёльчык пры касцёле. Ну, прыехалі, можаце сабе уявіць такія спартанскія ўмовы. Стаяць армейскія палаткі, у іх у два яруса ложкі, вада грэецца на вуліцы ў армейскіх котлах. Ну і толькі што более-менш цывільная была гэта сталовая, дзе можна было паесці і там сабрацца, паразмаўляць. А таксама быў вельмі прыгожы шэмітаўскі касцёл, дарэчы, вельмі прыгожы. Ну і што яшчэ вялікае ўражанне зрабіла, што рэкалекцыі, гэта мы папалі на рэкалекцыі руху святло-жыццё супольнасці хатні касцёл, першай ступені для сем'яў. Для сем'яў. Вот. Сем'і прыехалі тады з Магілёва, прывезлі, мы з Мінска была сям'я наша, таксама была адна сям'я з Маладэчна і пару сем'яў з Паставы і Віцебска. У нас было і... Усе Беларусі, так. Так, ну, былі сарцані, якія праводзілі на той час, займаліся намі. У гэтай супольнасці нам паказалі першы раз, можа быць, хіба за ўсё жыццё, і разумела, што я бачыла, што людзі служаць другому чалавеку, нічога за гэта не чакаюць, і гэта нармальна. Першыя дні выхадзілі, для чаго яны гэта робяць? Чаму яны гэта робяць? Здзіўлёныя. Так. Але сутнасць у том, што прыехалі дапамагаць праводзіць рэкалекцыі две сужонскія пары з Польшы. Так. Одни приехали, дети были, возраст 10, 6, 6,5 или 7,5. Вот. А потом приехали другая пара, у них было трое. Две дочки и сын. Сыну в Габрусе было только 1 год.
Дачка была каля узросту Тані, 12 год, Так, так. а молодшая была год 9. десь так. Ну, І вони направду, приїхали на своїй машині, привезли шмат чого для нас, для усіх. каб нам і їсти було що, і таке. І гэта адкрытасць гэтых людзей. І яны распавядалі. І прыклад сям'і вот, з 3 дзецьмі застаўся ў мяне назаўсёды, і мы так з імі засталіся. Бо яшчэ можна сказаць, што гэта адбылося наш навяртанне прыход у рух яшчэ такім чынам, што мы з імі размаўлялі, ён па-польску, я па-беларуску, штосьці Разумелі. разумелі. Ты і пераводзіў всё. усім астальным. Ну, Як бы там самае ні цікавае было, што я з польскага тлумачыў на беларускую мову, калі і не ведаючы польскай. Але атрымоўвалася, ўсе дакладна разумелі. Вось, і напрыканцы рэкалекцыі гэты чалавек проста запрашае нас прыехаць да іх у госці ў Польшу. І мы дамаўляемся на верасень месяц, што мы Прыедзем. На тыдзень. Да. І мы стэлефанаваліся і паехалі. І мы тыя вар'яты яшчэ, мы толькі ў Беластоку сабе чаму прыехалі? Дзе гэта? Як, чаму? Ну, гэта направду было такое, ну, не можна сказаць, з закрытымі вачамі, але направду, вот, каб так ўсё узважыць, вырашыць, зрабіць дакладна. Не, мы просто кінулі ўсё, завярнуліся, паехалі ў Божий свет, вот, і направду ён нас не падвёў, ён прыехаў за намі, бо, ну, неяк так. Ну, Телефона уже не было, Ну, и не созвониться, не списаться. вот где ты ёсць, не спытаешься. Так. Ну, мы позвонили з Мінску і паехалі, і все. Ну і самы важны прыклад было тое, што ён зрабіў для нас падчас гэтай паездкі. Ён узяў дні адпачынку на працы, у соседа узяў большую машину, бо яго малюха была, і павёз нас у Чэнстахова паказаць іх санктуарый, што такое. І вот гэта ўражанне чалавека, які ахвяруе ўсё для іншага і нічога не патрабуе ад гэтага. Гэта стала прыкладам, што мы загарэліся і далучыліся да гэтай супольнасці. Гэта я цяпер ведаю, што трэба рабіць не таму, хто мне можа аддаць, а таму, хто не можа аддаць, бо той, который не можа аддаць, ён зробіць нешта іншым, але гэта я ведаю цяпер. А ў той час гэта была такая навіна, што так можна жыць, што так узрушыла, конечно. Ну і што датычыцца там другого паловы пытання, сутнасць самого супольнасці хатні касцёл, што ён дае. Харызмат супольнасці гэта навучыць жыць паміж сабой у ладзе, паразуменні і любові на пачатку сужонкаў, а потым сужонкаў і дзяцей. Спалучыць гэта ўсё і зрабіць поўную эмацыянальную сям'ю і духоўную сям'ю. І гэта вельмі важна для нас было, і мы прыехалі, пасля першых рэкалекцый вярнуліся, у катедры не было ні супольнасці, нічога, а трэба было штосьці рабіць. І ў Хацелася рабіць. Не, яшчэ не так не хацелася, але ў кастрычніку нас запрасілі зноў на рэкалекцыі, кароткія, мы паехалі ў Камай. Там сабралася шмат сем'яў, а пасля з Камая ў нас аўтобусам прывязлі ў катедру, каб мы маглі тут адсвяткаваць уже заканчэнне навучальнага года нашага. Вось. І калі святары, якія былі з намі, адбывалася то, што урачысты прыём у члены супольнасці руху святло жыццё маладзёжы, а сем'яў да супольнасці хатні касцёл. І вось адну сям'ю з нашых рэкалекцый прымаюць, а нас не бяруць. Во. І я падходжу да ксяндза і кажу, Нашага пробашча нашага. Так, не пробашча, а ксяндзу Марыку. Падхожу і кажу, а чаму іх бераце, а нас не? А вы не готовы працаваць? Я говорю, чаму мы не готовы? А ваш пробашч не дазволіць вам. Я говорю, пашліце, спросім у пробашч. Мы прыходзім к пробашчу, ён пытаецца, ці дазволіш закласці кола? Тады гэтую сям'ю афіцыйна прымем у гэта. Ну, ён кажа, так. І ўсё. І з гэтага пачалася супольнасць хатні касцёл у катедры, і мы сталі, толькі што нам было две умовы было дадзена. Это забраць сем'і, якія былі раней знаёмыя з гэтым рухам, але не смаглі пачаць працаваць. Так. Было 3 такіх сям'і, і сабраць новыя сем'і. Вот, на першы год мы сабралі, у нашу кола ўходзіла 8 сямей. Ну, гэта вельмі шмат. Наша першае спатканне было на Святого Мікалая, 6 снежня. Вот, запомнілася.
запомнілася, ну і так. Ось. І потім поступово коло помалу-помалу по харизмату коло повинно складатися з 3-5 сім'їв, не більше, Ну, 6. каб можна було домовитися. Сутність наших зустріч, ми зустрікаємося. Одна із умов, що було, що ми повинні зустрікатися будемо тільки у костюлі. Этот пропуск поставили. Мгм. Тільки у костюлі і це. Бо у нас формація йде наступним чином. Літом ми повинні виїжджати на реколекції 15-денні, і на яких ми духовно зростаємо. А на протягу года, починаючи з вересня і до червня, ми працюємо самі поміж собою. Школи складаються, які зустрічаються щомісяця. Раз на місяць. Зустріча повинна тривати 2-3 години. Ну, каб не переростати з духовної зустрічі у такої посиділки, будемо так казати. Ось. І тому нам було пропоновано тільки зустрічатися в катедрі, ну і ми вибрали так, що це. Да, він тоді доручив нас на той час діакону ксензу Олександру Барилу, а потім він далі опікувався нами. Це перше. Потім праз год у нас повстало ще одне коло, і праз год ще третє коло. Ну, на сьогоднішній день трошки так. Все в житті міняється, і поволі тяжковато робити те, що ми колись робили. І Так. постарели, і бояться, і ковіда бояться, і ну, вельми тяжко. Але Цяпер. сутність у тому, що ми вельми горели мати молоді сім'ї, але був час, коли нам заборонили мати молоді Не сім'ї. можна так. Можна. Коли Не так можна, було, не що можна. я правду не сховаю нікуди. Добре. Ну. Что там еще было у пытанні, что нам дає Для рух? вашей семьи, менавіта, что вам, Что конкретно? Так, так. У нашей семьи, так і кожнай сям'і, у нас есть все. Мы можем, бо кожны мае свою думку, свое меркаванне, але чаму нас вучыць рух? Вучыць паважаць гэтую думку. Бо моя думка можа на некаторы час падсунуцца і даць мне магчымасць выслухаць думку іншага чалавека, мужа, дачкі. Бо направду могуць мець рацыю, а я магу памыляцца. І гэта вельмі важна, таму што ну, ёсць час пагаварыць, селі пагаварылі, абмеркавалі, ёсць час замаўчаць, выслухаць другога чалавека. І гэта вельмі важна. Наша сям'я такая, як і ўсе. У нас таксама можам і перагаварыць нешта, але што нам дае рух, вот канкрэтна мне, што я заўсёды бачу ў іншым чалавека болей дастойнага, чым я. Можа быць праў, можа быць мае рацыю, можа мне трэба паслухацца, можа мне трэба ўступіць. І так ёсць. І мне гэта вельмі, вельмі памагае. Ну і што яшчэ датычыцца нашай супольнасці, то, па-першае, падчас рэкалекцый жанчын вучаць псальмы спяваць і каментарыі рыхтаваць, дапамагаць падчас правядзення святой імшы. А мужчын усіх стараюцца навучыць быць міністрантамі, служыць пры алтары, Так. дапамагаць святара. І праз такія, можна сказаць, што 2 гады я ездзіў на рэкалекцыі, і быў запал быць міністрантам. І з 2000 года я міністрант у катедры. Як это старэйшы міністрант. Ну, старэйшы, не старэйшы, але так мне захацелася. Я ўзяў дазвол у пробашча і дазволіў. Доўгі час была такая магчымасць, што я прыходзіў штораніцу, стараўся быць на імшы штодзённа. Ранішні. Да. Але вот апошнія Дарэчы, вось к слову, мы бралі шлюб у катедры. Гэта было так, ну, ні многа, ні мала, амаль што 9 гадоў. Вось на днях будзем святкаваць сваю гадавіну сужанскага жыцця. І памятаю вас, памятаю на ранішніх гэтых імшах за крысціянінаў, заўсёды на першай лавачцы, памятаю так візуальна. Можа, не мелі такога асабістага знаёмства, але так внешне. Ну, так. Вельмі цешуся з нашай такой сустрэчы цяпер, такой асабістае знаёмства. Дачка выйшла замуж. І неяк, ну, кожны там у сваім пакоечку зімою. Таня, мама, глядзі, я нашла ў Андрэя ў тэлефоне
твою фатаграфію. Яны там нешта былі на экскурсіі ў катедры, а ты перад людзьмі там рэч толкаеш, глядзі. Ну і праўда, гэта фатаграфія была, так што дзяцям пазнаёміліся мы потым, праз колькі гадоў там невядома. Вот, а такая вот, хіба што экскурсія, ён прывёў экскурсію тады, калі у нас быў дзень супольнасці. Хіба так? Так, так. Фатаграфія. Добре, цудоўна. Скажыце, калі ласка, вось для нас, маладых, вельмі важна выслухаць ваше сведчанне, і ваше сужанство ўжо існуе шмат гадоў. І вось скажыце, калі ласка, з перспектывы часу, якая таямніца ўсё ж такі вашага сужанства? Вось, можа, як дапамагала перажываць у вашай сям'і, можа, цяжкасці? Ну, Рэцэпт шчасця. так, можна так сказаць. Вашага асабістага шчасця. Ведаеце, няма такіх ідэальна шчаслівых сем'яў. Ды і мы ўсе ведаем, у каталіцкім касцёле не вучаць прайсці прыгожа праз жыццё па праспекту. Так не бывае. Ёсць цяжкасці заўсёды, але нас вучаць пераходзіць праз гэтыя цяжкасці, аставацца чалавекам, заўсёды чалавекам. І касцёл, праўду, гэтаму вучыць. Ёсць пра гэта, ёсць кожны дзень можна знайсці у святым пісанні для сябе месца, якое будзе трымаць, не дае ўпасці. Рэцэпт шчасця, хіба просты. Трэба думаць пра чалавека, які з табою. Нам выдаецца, што жыццё доўгае, мы там яшчэ ўсё ўспеем. Трэба берагчы кожную хвіліну. Кожны дзень. Ну, сказано проста. Сонца не зойдзе над вашай Гневам. Над вашым гневам. Памірыцеся, пакуль не зойдзе сонца. І гэта, праўда, так важна. Так важна памятаць, што гэты чалавек, ён табе дадзены ў падарунак. Падарунак, самы вялікі падарунак ад Бога, гэта мой муж, бо і сёстры, і браты, і дзе яны. І суседзі некалі былі, памяняліся, і бацькі дышлі да вечнага жыцця, няма іх. А муж ёсць. І гэта вельмі важна. Самае цікавае, што ў жыцці ёсць, і самае, што дапамагае, прыход навяртання да Пана Бога адчыніла тую магчымасць, што ты павінен шанаваць чалавека, які побач з табою. Калі ты паважаеш, любіш, шануеш, то будзе лягчэй крочыць праз жыццё. Сутнасць яшчэ тое, што калі мы далучыліся да супольнасці, харызмат запаў, і атрымалася так, што мы на пачатку былі аніматарскай парай, потым праз 2 гады нас назначылі дэцызіяльнай парай, адказна за ўсё. І нам выпалі такія выпрабаванні, што, можна сказаць, каб не наша еднасць, неразуменне, каб дачка не разумела нас, не памагала нам таксама, у свае 13-14 год дапамагала нам, было бы вельмі цяжка. А мы разумелі адзін аднаго, крочылі побач. Но самае цікавае, што калісьці бралі шлюб у баронах, як казаў, я падумаў, што гэта сужонка мне на ўсё жыццё. І іншае мне не трэба, бо так выпалася па жыцці, што Пан Бог нас злучыў. І на другіх рэкалекцыях падчас адной з духоўных размоў адчынілася тое, што Пан Бог сам падбірае гэтыя пары. Мы не выпадкова сустракаемся. Ён выбірае. І выбірае такіх, которые не положительныя з двух бакоў, а каб былі трошкі ўпартыя. Плюс і мінус. Так. І праз гэта, паважаючы адзін аднаго, праходзячы праз выпрабаванне, абапіраючыся, знаходзіцца той накірунак, у якім трэба сапраўды крочыць, не адкідваючы Пана Бога. Таксама падчас рэкалекцыі мы даведаліся, што яшчэ існуе ў нас круцята вызвалення чалавека ад залежнасці. Па першую чаргу это было ад залежнасці ад алкаголю. І калі было прапанавана ўступіць у гэтую супольнасць, таксама накірунак руху нашага. Жонка адразу ж, я праз год толькі далучыўся,
але потым разуменне гэтага, на што гэта патрэбна, прыйшло ярка і хутка. Бо усе знаёмыя, усе блізкія, якія былі для нас заўсёды рады прыехаць да нас у госці, ўсё адышлі. Бо мы не выставляем алкаголь. Мы не ўжываем алкаголь, не выставляем, не частуем. І памянялася асяроддзе ўвогуле. К нам сталі прыязджаць сябры на нашы дні нараджэння, на сустрэчы, на спатканні. Сябры, якім не патрэбна было напой, а нам цікава было размаўляць за сталом. Мне ўвогуле было заўсёды цікава пашукаць нейкі рэцэпт, штосьці смачнае прыгатаваць, каб парадаваць людзей. А потым нашы духоўныя размовы заўсёды прыводзілі да таго, як павінен сябе паводзіць сужонак з сужонкам і як мы павінны ставіцца да людзей. І прыйшло да той выснове, што, па-першае, чалавек павінен навучыцца слухаць іншага, каб яго зразумець, а потым убачыць у тым чалавеку Езуса, які прысутнічае. І праз гэта паважаць чалавека, які б ён ні быў. Езус заўсёды ў ім ёсць. Мне так столькі ўспамінаў адразу было з'явілася. Ну, трэба сказаць пра тое, што як мы перасталі ставіць алкаголь на стол, то адышлі, як бы адышлі ў так, ну, як бы мы не сварыліся там з роднымі, ні з кім, але у нашу сям'ю перасталі, тыя людзі адышлі ад нас, і яны ёсць, мы зараз маем нармальныя адносіны, але яны не прыходзілі да нас. І было такое расчараванне ў тым, а чаго вы прыходзілі раней? Чаго? Для таго, што можна выпіць, ну, не вельмі хораша пра гэта гаварыць, але гэта былі мае родныя, это былі нашы, мае родныя. І як бы яны ёсць, і я не магу сказаць, што іх няма, мы зараз маем сувязі нармальныя, мы не сварымся, все нормально. Але гэта не значит, што мы не хадзілі, мы хадзілі і на вяселлі, куды звалі, тыя госці і хадзілі, і так трэба... Мы ад іх не адказаліся. Трэба сказаць, што стол дзяліўся напалавіну там адразу, бо тыя людзі, якія сядзелі каля нас, яны таксама пераставалі піць. Хто піў водку, пераходзіў на віно, хто піў віно, зусім нічога не піў. І стол дзяліўся напалавіну. Палавіна п'е, адна, другая не п'е каля нас. Ну, так як бы было. Але што заўважна было, людзі пачыналі меней піць. Меней. Бо ніхто не забараняе, і алкаголь дазволены панам Богам. Але норму трэба ведаць. Ніхто не кажа, што не пі. Можна. Але трэба ведаць, колькі і як можаш гэта зрабіць. Гэта таксама такая добрая вельмі падтрымка, таму што у сям'і гэта вельмі важна, каб алкаголь все-таки быў забаронены. Можна сказаць слова забаронены, таму што культура піцця ў нас аніякая ў краіне. Няма яе, наогул няма, зруйнавана ўсё. Яшчэ хачу расказаць пра тое, што я ў сваім жыцці, у сямейным, сужонскім жыцці вельмі многа чаго вынесла са сваей сям'і, адкуль я выйшла. Таму што мама была вельмі цярплівай, і я помню пра тое, што яна тату ніколі не сказала ўпоперак слова перад намі дзецьмі. Але адзін на адзін яна магла яму цвёрда сказаць, што ты быў неправ. З дзецьмі так не можна. З дзецьмі трэба начай, гэта тваё дзіця. Вот. І гэта было, направду, вельмі важна. Але яна атрымала яго аўтарытэт перад намі, дзецьмі. Гэта я цяпер разумею, што так. Але аўтарытэт бацькі быў заўсёды. І гэта мне таксама дапамагала. І ці ўдалося вам у сваёй сям'і таксама падтрымліваць эту такую традыцыю, вось такі ўзор жыцця, скажам, прыклад жыцця, які мама? Так, я магу спакойна сказаць, што я магу быць не згодна, але я жыву эмоцыямі. Мне сягоння так, але калі Алексей возьме, мне канкрэтна раскажа, што ён хоча гэтым зрабіць, я зусім супакоюся і прыму яго бок. Але на пачатку мне трэба было заставіць сябе прыняць гэты бок, бо гэта можа быць праўдай. Так, бо пан Бог стварыў нас такімі чулівымі жанчынамі, больш можа быць, больш чувствительнымі такімі, далікатнымі, так. Ну, поэтому
Ну, трэба ўступіць і тым больш, што калі гэта вялікая якая справа, там, што ад гэтага будзе залежыць жыццё, там невядома, я, канешне, буду стаяць на сваім, калі я там буду упэўненая. Але калі гэта такія дробязі, бо сварка прыходзіць праз дробязі. Так. І тады што ў нас выходзіць, што гэта нешта там такое драбязглівае будзе галоўным у маім сям'і, ці гэта будзе ўсё-такі розум чалавека галоўным у сям'і. Ну, гэта вельмі Так, важна. мне здаецца, вы нават папярэдзілі маё пытанне, што можа руйнаваць сям'ю, што можа руйнаваць адносіны. Вось гэтыя дробязі, пра што мы казалі, спрэчкі, адсутнасць павагі такой, пашаны. Пашаны. Просто чалавек можа страціцца, чалавек можа згубіцца, чалавек можа быць непраў. Але трэба яму даць магчымасць зразумець гэта, даць часу. Ну, калі не адбываецца нічога такого, што руйнуе жыццё, то ўсё астатняе паправімае. Няма такой справы, якая была б... Толькі жыццё вярнуць не можна, а ўсё астатняе можна вярнуць. І поэтому не трэба спяшацца, трэба так спакойна. Я говорю, я страшэнны халерык праз усё жыццё. Я зараз кажу, што трэба... Ну, абодва халерыкі. Калі я каму кажу, што ў мяне такі характар такі ўзрушлівы, быстры, ніхто не верыць, бо ну чаго спяшацца, трэба спакойна разважыць. Што руйнуе? Ну, па-першае, што руйнуе, можна сказаць тое, што кожны з сужонкаў павінен паважаць адзін аднаго. І калі бачыць, што хтосьці зрабіў працу і вельмі добра зрабіў працу, то трэба пахваліць чалавека. Калі мы кажам ты на тое, што зрабіў, кажам, што вельмі добра, цудоўна, і я ўдзячны табе за гэта. Але калі бачым мелкую памылку і пачынаем праз гэтай памылкай даракаць чалавека, то ён пачынае замыкацца. І потым атрымоўваецца, што ён не хоча рабіць тую працу, якую бы зрабіў. Ну, першы раз не атрымалася, на другі раз павінна ж атрымацца. І трэба дазволіць чалавеку мець магчымасць памыліцца. А мы, больш катэгарычныя людзі, мы не можам прабачыць маленькую дробязную памылку іншаму. Тут ёсць розніца паміж мужчынам і жанчынай. Калі справу, якую працу нейкую зрабіў мужчына, то жанчына павінна ўбачыць у гэтым добрае пахваліць. Нават калі і яна бачыць, што не ўдалося, і ён бачыць, што не ўдалося, ён ж не дурак, ён ж бачыць, што не ўдалося. Ну то скажы, ну потым зробіш лепей. Ну першы раз не ўдалося. Ну не трэба расказаць: "О, ты всегда такой". Не, гэта вельмі дрэнныя справы, словы. І слова «всегда так» это самое такое, что выбивает человека. А то ласковое слово кожному патрэбна. Памылкі бываюць усіх, сілы не всегда ёсць. Другі раз і спаць хочацца, і не хочацца рабіць. Ну то нічога страшного, а гэтым няма, свет не заваліцца. Але гэта ўжо з цягам часу. Разуменне, так. Но заўсёды пахвала акрыляе. Я бачу па дзецям, як пахваліш, там, о, як хораша напісаў, ці напісала. Яна акрыляе, а тым больш у сужанскім такім жыцці дарослай адказнасці пахвала на заўсёды акрыляе. Так. Ну, можна так сказаць, гэтаму нас навучыла наша супольнасць. Праз гэта размовы ідзе, праз гэта ёсць на сустрэчах ёсць фармацыя, дзе мы разглядаем канкрэтныя пытанні, мы гэтаму вучымся. Так. Ёсць пытанні, на якія трэба адказваць. Узрастае на спатканнях, што узрастае адкрытасць паміж намі. Бо гэтыя сем'і, з якімі мы сустракаемся ўжо шмат гадоў, мы радней роднага. Мы можам усё расказаць, можам усё як бы... Бо кожны мае права хаця бы за 5 хвілін расказаць пра сваё ўнутранае жыццё. І ніхто не будзе казаць: ты там неправільна зрабіў, ці ніхто не ацэньвае твае паступкі. Было так, як было. І чалавек расказвае не для таго, каб нехта ацаніў, а для таго, каб выпусціць тое, што трымае ў сабе. Бо чалавеку не выпусціць тое, што трымаецца, яно вельмі цяжка. Ну, а акрамя фармацыі у нас ёсць такая час, гадзіна на спатканні, якая прысвечана, мы дзелімся тымі радасцямі, бедамі, тое, што адбылося ў нас на працягу месяца. І бываюць, узнікаюць такія пытанні, чалавек, ну, не можа іншаму задаць или штосьці, але адна сям'я расказвае свае перажыванні за гэты месяц, а ён кажа: у мяне таксама, і вось як вы выйшлі, і я так,
а я так не змог. І ось ён адчыняе для сябе тое, што можна знайсці другую паставу, праз якую можна ўдасканаліцца і мець павагу свайго сужонка. Таксама размаўляем пра праблемы з дзецьмі, і кожны могуць задаць пытанне, як бы ў гэтым стане, што зрабіць. Адзін з пункту гледжання кажа так, а другі так. Меня на сённяшні дзень заўсёды дзівавала тое, што сем'і, якія старэйшыя, больш у сужонстве былі, чым мы, але глядзелі на нас са Стасяй і ўсё чакалі, якую параду мы дадзім. Для мяне гэта было... Ну так ёсць, но тут, ведаеш, сабе парадзіць цяжка, бо мяне захлынулі эмоцыі, я сама сабе парадзіць нічога не магу. А праблема другого чалавека такая для мяне простая, ясная. Ну, это ж не тайна ніякая. І тое, што яшчэ датычыцца нашай супольнасці, што яна дае нам. Па-перша, мы сям'ю уводзім у касцёл. Сям'я дапамагае касцёлу жыць. Мы на пачатку было у нас аддзельная імша, святая імша з удзелам хатняга касцёла, а потым нам прапанавалі праводзіць кожны аўторак, першы аўторак месяца. І, можа быць, калі былі. То мы рыхтавалі імшу, у нас был каментар, мы носілі дары, мужчыны служылі пры алтары, ўсё это. І гэта паказвала, як павінна быць прыгожа, калі прыходзіць уся сям'я. Ну, разом з парафіяй. Уже было разом з парафіяй. З парафіяй. І мы шмат што яшчэ, калі дні супольнасці, мы запрашаем усіх прыйти да нас на дзень супольнасці, паслухаць. Бо гэта такія незакрытыя спатканні. І калі хто адклікнецца, то мы запрашаем для складання кола. Так, так. Но на сённяшні дзень можам сказаць, што ў нас ксёндз Александр Фаміных з'яўляецца мадэратарам нашай супольнасці, таму таксама. Ну, апошнія 2 гады мы трошкі так, з сувязі з каранавірусам, людзі старэйшыя, усе баяцца ўжо на спатканні, але час ад часу мы сустракаемся. Дзесьці на прыроду выязджаем. Ну, так. Каб не ў памяшканні, каб не... Ну, яшчэ, што датычыць эмоцый, такіх чуллівых перажыванняў на спатканнях, на нашых сямейных, ёсць правіла. Нічога, тое, што пачулі, далей гэтых сцен не выйдзе. Гэта можа быць сведчанне там якое, гэта можа быць. Але калі там чалавек выкладвае сваё сэрца, выкладвае сваю душу, то мы слухаем, і на гэтым усё. Мы не перасказваем недзе. Мы нават пра гэта асабліва і не гаворым паміж сабой. Калі толькі мы хочам памаліцца ў гэтай такой інтэнцыі за гэтых людзей, тады можам перагаварыць там нешта. А так нічога не перамываем, не пакінулі. Сказаў чалавек і сказаў чалавек. Яно астаецца тайнай для ўсіх. І гэта вельмі добра. Бо чаго мы баімся ў гэтым свеце? Баімся, што нас будуць асуджаць, будуць крытыкаваць. Гэта вельмі цяжка перажываецца заўсёды. Асабліва, калі гэтая крытыку робіць сужонка. Гэта прыводзіць да тых цяжкасцяў, якія тут пытанне гучала. Ніколі не можна крытыкаваць, асобна перад людзьмі, перад дзецьмі не можна. Проста трэба аставацца. Можна на эмоцыях калісьці пагаварыць аддзельна, пакласці дзяцей, зачыніцца ў пакоі і выгаварыцца адзін пра аднаго. Але таксама ёсць у нас падчас фармацыі ёсць такая гадзіна, сужонскі дыалог называецца. Прапанавана яго навучыцца рабіць раз у месяц, калі хто хоча раз, ну, абавязак раз у месяц, але не атрымоўваецца, бо ўжо больш дарослы, больш это. Але сутнасць у тым, што падчас гэтага сужонскага дыалога мы молімся, мы ставім свечку, запрашаем Езуса прысутнічаць падчас гэтай сустрэчы і тады пачынаем размову. І калі гэта размова пазітыўная альбо негатыўная, мы просім Езуса дапамагчы нам выйсці з гэтага становішча. І гэта вельмі важна. Бо калі не запрасіць Езуса, то дакладна будзе тая самая сварка, як заўсёды. А тут трэба разумець, што тут прысутняя яшчэ адна асоба, вельмі важная для нас асоба, што я проста раскрываю сваё сэрца і хачу паслухаць іншае сэрца. Што гэтае сэрца думае другое сэрца. Як яно гэта ўсё бачыць. Але сварка, яна найбыстрэй адбываецца, калі не думаць, не... Папрокі гэта ўсё адразу ж. І ўсё пайшло. Так.
Что у вас З апошняга ўжо хацелі б задаць яшчэ пытанне, што якія найважнейшыя каштоўнасці варта перадаць дзецям? Дзецям вельмі важна праз ўсё ж іх жыццё, іх, не вашае жыццё сужонкаў, а праз ўсё жыццё дзяцей. Важна, каб тата заўсёды любіў маму. У любым выпадку, якой бы яна ні была. Цікава. І гэтая любоў, якая ёсць паміж сужонкамі, яна дасць сілу ўжо вашым нашым дарослым дзецям, якія будуць мець сваё жыццё, будуць мець свае цяжкасці і свае нецяжкасці, і дасць магчымасць выходзіць, выплываць. Гэта любоў будзе трымаць іх заўсёды на паверхні, не дасць утапіцца. Гэта адно, па-другое, што заўсёды трэба бачыць у дзецях таксама Езуса, который у іх прысутнічае. І тое, што рабіць, што гэта не малое, хоць яму і 2 гады, яно ўжо не малое. Яно ўжо вялікае, яно ўсё разумее, і яго трэба паважаць. Ты забыў сваю каренную фразу. Тое, што нашы дзеці заўсёды будуць разумнейшыя, чым мы, іх бацькі. Заўсёды. Гэта адно, а па-другое, што вельмі важна перадаць сваю любоў да дзяцей, бачыць у іх раўных, дзяліцца з імі радасцямі, горам і прасіць таксама дапамогі. 3-летняе дзіцё таксама можа дапамагчы бацькам. Калі бацькі ў напружанасці, то можа прыйти, абняць іх, пацалаваць, і напруга знікае патроху. Але сутнасць у тым, гэтаму трэба дзяцей вучыць. Першае, старацца дзяцей не ругаць. Знаходзіць тыя словы, праз якія вы бачыце, што ён робіць штосьці дрэннае, трэба знайсці тыя словы, праз якія бы да яго дашло, што гэта дрэнна, а не павышаць голас, а не крычаць на яго, а не браць папругу. Такое море цярплівасці. Так, Любовь. І заўсёды стараўся, калі штосьці не атрымоўвалася, заўсёды стараўся сесці з дачкой, паразмаўляць, пашукаць тыя праблемы, якія існуюць. Калі бачыш, што яна сумная, то стараўся сесці, спытацца: Танечка, што адбылося, што табе это? І пачыналі шукаць выхад. Таксама, калі ўжо дарослыя дзеці, таксама паказваць ім і таксама раіць. Не навязваць сваю волю, а раіць. Успамінаецца той момант, калі дачка закончыла школу, трэба было выбіраць, а што далей, што рабіць. І так разумелі, што не будзе ж чалавек ведаць усё там невядома сколькі. Ну і што мы зрабілі? Прынёс тата ў нас справачнік, даведнік, куды паступаць вучыцца. Мы 3 вечары нічога не рабілі, лісталі старонка за старонкай. І гэта, я памятаю, гэта вочы, і гэта: а што там робіць? Гэта вывуч, а што там рабіць? Чым тут працаваць? Вывучалі прафесіі, якія існуюць. Так. І тады тата цярпліва сядзеў і расказваў, што гэта робіцца. Не пайду туды. Пайду далей. Ну і так, направду, удалося знайсці, бо быў момант такі, што трэба было хоць бы як вучыцца, таму што куды пойдзеш працаваць пасля школы? Хто цябе дзе возьме? Каму ты дзе трэба? Вот. І трэба было старацца, каб адбыўся гэты атэстат. І так было. Она, направду, паступіла на бюджэт, і мы былі вельмі задаволеныя. І, направду, але ўсё. На што яшчэ, як перадаць гэта дзецям? Толькі праз любоў паміж сабою і праз паводзіны перад дзецьмі паміж сабою. А калі мы пасварыліся пры дзецях, мы пры дзецях памірыліся. Сашка запомніла. Не, насамрэч, мы таксама ж так стараемся з дзецьмі размаўляць часта пра некія. І нават калі, я говорю: Сашка, ты слишком сильно накричала, иди попроси прощения. Одна идет, и девочки, у нас же мальчики, 2 девочки. И девочкам хоть они маленькие, дочушки, одной 7, другой 4,5, але тата просить прабачэння: прабач, я там засильно накричал, прабач меня, дочушка. И она: хорошо, прощаю.
прощаю. Такой ангелочек. Ну, хорошо, папа, Дорослым прощаю. трэба разумець, чаму я крычу. Вот чаго я крычу. Так, так. Правильно. Калі гэта маё дзіця, калі мне баліць, калі я не ведаю, куды мне з гэтымі эмоцыямі дзецца, мне не толькі крычаць, мне нагамі тупаць хочацца. Ну, Так. але я чалавек, я маю гэтыя эмоцыі. Поэтому зараз думка мне уцякае. Чаму я магу іншаму чалавеку парадзіць спакойна? У гэтых эмоцый у мяне няма. Трэба дзіцяці час ад часу сказаць: дзіцятка, я так перажываю за цябе, што я не магу стрымацца. Мне баліць, як я вижу, што ты можаш памыліцца. Так, І дзіця зразумее гэта. А крычаць мы можам усе. Ну і я праз усё жыццё памятаю слова сваёй мамы, калі я то ли ў 6, то ли 5 класе прынёс 2, ці 2 адразу. І от, ну і баюся, мама будзе ругаць, і ўсё. А мама подошла, села і кажа: сынок, запомни одну рэч. Ты вучышся не для мяне, не для таты. Ты здабываеш веды для сябе. І калі хочаш быць грамотны, калі хочаш вышэй крочыць па жыцці, а не так, як мы з татай, то вучыся. Так, цудоўна. Вось, і гэтае слово праз усё жыццё. Таксама я ніколі дзяцей не ругаў за 2. Гэта, калі трэба было, я дапамагаў, вучыў. Ну, бо, если сказаць дакладна, я не гуманітарый, а математик, фізик, хімік. Гэтыя навукі мне даваліся лёгкія, і это. А из-за цікавасці мне было гісторыя і геаграфія. Гэта было моя хобі, цікавасць. Я заўсёды шмат чого чытаў. Таму на сённяшні дзень бацькі павінны паказваць дзецям, як трэба жыць у любові паміж сабой. І у пашане. Не паказваць, а жыць. Ну, Просто жыць. Просто жыць у любові. Просто жыць. І каб яны бачылі штодня гэтае. Ну, а больш парад такіх няма. Дзіцяці не ўложыш, не запіхнеш у галаву. Яно бачыць, яно бярэ прыклад. У вас час, калі яны ўсё як губка тая, збіраюць усё. Потым ужо пасля 15 год будзе трошкі іншае. А да 15 год яны ўсё. Вот мама гэта зрабіла, мне трэба зрабіць. Мама намалявала вочы, і я пайду маляваць. Ёсць такі яшчэ адзін прынцып у чалавека. Калі будзе чалавек думаць адно, гаварыць другое, рабіць трэцяе, у дзяцей всегда будзе раздрай. Яно заўсёды, гэтая дзіцятка, ніколі не будзе ведаць, а што ж яму рабіць. Калі нават не будзе разумець, што дарослыя двулічаць, усё роўна будзе разумець, што нешта не так, неправільна, не так, як павінна быць, і гэта важна. Дзякуй, спадар Алексей, спадар Станіслава. Вельмі такая цудоўнае сведчанне, такая кранальная размова. Шчыра дзякуем вам за сустрэчу, за той час, які нам прысвяцілі. І хвала пану. Хвала пану. Дзякуй, што запрасілі нас. Сям'я Богом моцная.